захаваем гістарычную памяць разам. Кожны з нас памятае імёны герояў. Михаил Моисеевич Антонов, советский офицер-танкист, старший лейтенант, герой Советского Союза. У свой першы бой Михаил Антонов уступіў у ліпені 1941 года. Ён камандаваў танкавым узводам, прымаў удзел у знакавых бітвах Вялікай Айчыннай, абараняў Сталінград, змагаўся на Курскай дузе. Старшы лейтенант Антонов асабліва вызначыўся падчас Арлоўскай стратэгічнай наступальнай аперацыі. У адзін з дзён яго ўзвод танкаў Т-34 7 разоў атакаваў праціўніка, прабіваючы шлях савецкай пяхоце. Менавіта танкісты Михаила Антонова першымі ўварваліся на пярэдні край абароны немцаў на ўскраіне Арла. У гэтым баі галоўная камандзірская машына трапіла пад агонь ворага. Т-34 Михаила Антонова загарэўся, экіпаж пакінуў танк. У той жа момант пачаў біць нямецкі кулямёт. Пехацінцы і танкісты яго агнём былі прыціснуты да зямлі і неслі вялікія страты. У гэты крытычны момант старшы лейтенант Антонов паўтарыў гераічны подзвіг Александра Матросава. Ён кінуўся на варожы кулямёт і цаной свайго жыцця прымусіў яго замокнуць. Пасмяротна яму было прысвоена званне Героя Савецкага Саюза. Імя ўраджэнца Касцюковічаў Михаила Моисеевича Антонова носіць адна з вуліц Краснаполля, дзе жыла яго сям'я і сам герой. Яны змагаліся, каб мы, нашчадкі, жылі ў міры. І мы будзем заўсёды памятаць імёны герояў.